Гісторыя партызанскага руху на тэрыторыі Беларусі, якая з 1941 па 1944 год была акупавана войскамі Германіі і яе хаўруснікаў, дагэтуль застаецца міфалагізаванай. Савецкая ідэалогія нязменна прыпісвала краіне статус рэспублікі партызанкі, пераважная частка насельніцтва якой у адзіным парыве змагалася супраць нямецкіх акупантаў. Краевугольнымі камянямі той ідэалогіі служылі тэзісы пра маральна-палітычнае адзінства савецкага народа, бязмежную любоў простых людзей да камуністычнай партыі, падтрымцы савецкай улады ўсімі слаямі грамадства, нянавісці грамадзян СССР да ворагаў кампартыі і савецкай улады. З гэтых сцвярджэнняў натуральна вынікала, што грамадзяне любой савецкай рэспублікі ў сваёй падаўляючай бальшыні абавязкова будуць змагацца з акупантамі усімі даступнымі ім сродкамі і метадамі. Аднак рэчаіснасць была не такой адназначнай. Што з беларускай партызанскай спадчыны праўда, а дзе неахайныя гісторыкі пакрывілі душой. Мы ўважліва разбіраем адну з папулярных гістарычных тэзаў Беларусі ў эксплэйнеры. З пачаткам савецка-нямецкай вайны распачаўся першы этап стварэння партызанскіх атрадаў. У іх уваходзілі пераважна апаратчыкі, людзі з партыі НКВД. Супраць акупацыйных войскаў рабіліся адзінкавыя напады, але сапраўднай пагрозы для немцаў партызанскія групы ў той час практычна не ўяўлялі. Іх было няшмат, і акупацыйныя войскі іх хутка знішчылі. У першы год партызанскі рух пацярпеў фіяска, бо гэта рабілася непрафесійна, а мясцовае насельніцтва ставілася абыякава, а часам нават дапамагала немцам змагацца з гэтымі групамі. У 1942 годзе адбылася чарговая спроба стварэння партызанскага руху на беларускіх землях, і рабілася гэта ўжо не на месцах, а цэнтралізавана. У Маскве быў створаны спачатку цэнтральны штаб партызанскага руху, а пасля беларускі штаб партызанскага руху. Для арганізацыі барацьбы ў тыле ворага былі накіраваны 215 камуністаў. У тэрміновым парадку ствараліся арганізатарскія і дыверсійныя групы, невялікія партызанскія атрады. Масавасць, сур'ёзны наплыў у партызанскія атрады пачаўся ва ўсходняй Беларусі з вясны 1942 году, а ў заходняй Беларусі з вясны 1943 году. Гэта было выклікана ў першую чаргу акупацыйнай палітыкай Трэцяга рэйха на беларускіх землях і кепскім стаўленнем да мірнага насельніцтва. Людзі пабачылі сапраўдны твар новых гаспадароў і пачалі ўключацца ў супраціў. У розныя перыяды лічба партызанаў мянялася. Савецкія і некаторыя беларускія гісторыкі сцвярджаюць, што партызанаў на Беларусі налічвалася больш за 350 тысяч чалавек, якія былі аб'яднаны ў больш за 1200 вайсковых злучэнняў. Яскравым прадстаўніком такога погляду ў сучаснай беларускай гістарычнай навуцы з'яўляецца Александр Каваленя. Аднак прыведзеная колькасць партызанаў у яго працах значна завышана. Насамрэч, у Беларусі падчас вайны было прыблізна ад 120 да 150 тысяч партызанаў. Тым не менш, палова партызанаў усяго Савецкага Саюза была менавіта ў Беларусі. Таму гаворка пра Беларусь як пра партызанскі край цалкам абгрунтаваная. Так званая партызанка на тэрыторыі Беларусі сапраўды была адной з самых масавых у акупаванай нацыстамі Еўропе адносна колькасці насельніцтва. Савецкая ідэалогія пераконвае, што партызанскі рух быў добраахвотны і мясцовае насельніцтва яго цалкам падтрымлівала. Але гэта не адпавядае ўсім фактам. Часам абраць партызанскі шлях мясцовых жыхароў вымушалі дзеянне немцаў, а часам застаўшыеся ў вёсках мужчыны літаральна мабілізаваліся партызанскімі групамі і прымусова звадзіліся ў лясы. На гэта паказваюць этнаграфічныя даследаванні вядомага гісторыка Алеся Смаленчука. З іх вынікае, што вобраз партызанскага руху ў неафіцыйнай памяці, якая трансліравалася ў сямейных колах у асяроддзі беларускай вёскі, выглядае супярэчлівым, і часам партызанаў нават баяліся.
Класічнае савецкае ўяўленне аб тым, што ў перыяд акупацыі ўся рэспубліка як адзін чалавек устала на барацьбу з акупантамі ці дапамагала ў гэтай барацьбе, не зусім адпавядае рэчаіснасці. Часам людзі вымушаныя былі выбіраць паміж немцамі альбо бальшавікамі, хоць не мелі сімпатыі наогул ні да каго. Партызанскі рух таксама цяжка назваць народным, бо інспіраваў і заарганізаваў яго цэнтральны штаб, які знаходзіўся ў Маскве. Гэты рух часткова выбудоўваўся савецкім бокам, а часткова стаў стыхійнай рэакцыяй на нямецкія рэпрэсіі і на сотні спаленых вёсак. Разам з тым, трэба прызнаць, што сярод усіх акупаваных нацыстамі савецкіх рэспублік найбольш партызанаў было менавіта ў БССР. Але казаць аб усенародным супраціве акупантам на тэрыторыі Беларусі будзе перабольшваннем. Бо толькі 2% жыхароў рэспублікі пайшлі ў партызаны, у асноўным на працягу другой паловы 1942 году і 1943-1944 гадоў. І ўсё ж гэтага стала дастаткова для моцнага ўкладу ў перамогу над знешнім ворагам.